Беларусь апынулася перад драматычным выбарам. Страшныя сцэнары, якія яшчэ учора здаваліся немагчымымі, ужо хутка могуць стаць жорсткай рэальнасцю. Гэта праграма пра свет, з вами Сергей Пеляса. Пакуль Мікалай Статкевіч выбраў бескампраміснасць, Роман Пратасевіч раскруціў фейкавы тэракт супраць дзяцей Светланы Ціхановскай. А рэжым увесь час на шпагаце. На захадзе прабуе таемна гандлявацца з ЗША, а на ўсходзе выпрошвае грошы ў Кітаі. Са мною ў студыі Зміцер Міцкевіч, мой калега. Вітаю. Зміцер. А на сувязі праз Zoom Мікалай Козлоў, прадстаўнік па аднаўленні правапарадку Аб'яднанага пераходнага кабінета Беларусі, былы вайсковец і былы падпалкоўнік міліцыі. Спадар Мікалай, добрый вечар. Добрый вечер. Спадар Мікалай, да вас будзе першае пытанне. Мы бачым, што ваенная сітуацыя вакол Беларусі, она даволі стабільная, нічога асабліва не мяняецца. Але вось апошнімі тыднямі разам са з'яўленнем навінаў, чутак, неафіцыйнай інфармацыі, што Расія рыхтуе мабілізацыю на восень пасля выбараў, напружанне пачало расці. І вось Мікалай Статкевіч, былы афіцэр, падпалкоўнік, адзін з пазіцыйных лідараў, які ў Беларусі знаходзіцца пасля вызвалення, напісаў новы пост, дзе на сваім тэлеграм-канале, дзе распісаў сцэнары. Давайте паслухаем цытату Мікалая Статкевіча. Па розных меркаваннях украінскіх ваенных аналітыкаў у Расійскай Федэрацыі можа быць мабілізавана ад 500 000 да 1 000 000 новых жаўнераў, якія ўжо ў лістападзе пачнуць накіроўвацца на фронт. Таксама украінскі бок заяўляе, што на беларускай тэрыторыі каля мяжы з Украінай вядзецца інтэнсіўнае будаўніцтва ваеннай інфраструктуры. З улікам гэтага можна прагназаваць, што Масква плануе накіраваць частку сваіх войскаў на нашу тэрыторыю, каб зноў паспрабаваць атакаваць Украіну з поўначы і як мінімум адцягнуць яе вайсковыя сілы з іншых на беларускі фронт, а таксама паспрабаваць паўтарыць прарыў 2022 году на Кіеў. Спадар Мікалай, Мікалай Статкевіч, ваш цёзка, так як і вы, скончылі яшчэ савецкую вайсковую вучэльню. Вы уяўляеце сабе, як думаюць вось гэтыя расійскія афіцэры, так? Расійскія палітыкі, расійскія спецслужбы. Вот гэтыя сцэнары, якія Мікалай Статкевіч апісаў, на вашу думку, яны сталі больш рэальнымі сёння і заўтра, чым вот яшчэ недавно былі, ці не? Ваша ацэнка. Вообще говоря, наверное, да. Я бы сказал, что скорее да, не намного больше, но тем не менее. Мы видим, что действительно такая подготовка идет. Мы видим, какая сложная ситуация у России на украинском фронте. И, конечно, они хотели бы что-то предпринять. Просто хватит ли у них сил, решимости и вот на этот сценарий вот опять пойти с территории Беларуси. Хотя, опять же, слухи ходят, что собирались в том числе и со стороны российских областей, которые там прилегают к Беларуси. Непонятно как, но я считаю, что так или иначе, готовиться всегда надо к худшему. И вот эти угрозы игнорировать ни в коем случае нельзя. Зміцер, это абсолютно... Так. Зміцер, да тебе падобнае пытанне. Мікалай Статкевіч прагназуе, што пасля восеньскіх выбараў у Расіі адбудзецца хваля мабілізацыі вялікая, фактычна першая за апошнія гады, і Крэмль паспрабуе адкрыць гэты так званы беларускі фронт ужо ў лістападзе. Наколькі в сэнсе вайскова-тэхнічным, лагістычным рэальны паўторны напад з тэрыторыі Беларусі на Украіну расейцамі? Мне здаецца, што якраз у лістападзе гэта будзе зрабіць складана, таму што восень, таму што там і так з інфраструктурай цяпер на тым кірунку не ўсё добра. Плюс, зноў жа, украінцы таксама зрабілі шмат мерапрыемстваў па тым, каб паўторны напад з Беларусі сухапутны не быў такім простым. Мы ведаем, што там увогуле мастоў-то не так і шмат. І дарог там таксама не так і шмат. А все, што было такое праездное, то ўжо замінавана. Тое, што было, тое, што не праездное, так восенню яно ператворыцца ў балота зусім.
І якраз таки чаму в лютым тады раней гэта планавалася ўзімку, ну таму што прахадзімасць все ж такі па замёрзлай зямлі большая, адпаведна прасцей апераваць цяжкай бронетэхнікай. А тут складана гэта сабе ўявіць. Плюс зноў жа якраз такі абмежаванні ў тэхніцы ў расійскай федэрацыі прысутнічаюць. Таму вось мабілізаваць мільён чалавек, я думаю, яны здольныя. Прытым што мне здаецца, супраціў расійскага грамадства ну вось у гэтым дачыненні не будзе надта вялікім. То бок план гэты цалкам ажыццяўляльны. Вот пытанне в інфраструктуры якраз вялікае. Таму мне здаецца, што хутчэй гэтыя намаганні могуць быць скіраваныя нават з тэрыторыі Беларусі, але ў іншым кірунку. Зміцер, так, вось сухапутны напад ускладняецца надвор'ем, восенню, але і прырода. Ну, мы з табой абодва паходзім з Палесся, ты з усходняга, я з заходняга, мы ведаем, што праз Палесся вельмі цяжка пересоўвацца вялікім групам войска, ну хіба што толькі вздоўж вось там дарог гэтых каля Кіева. Давайте паслухаем яшчэ адну цытату. Бо што калі не сухапутны напад, не ўварванне? Які іншы варыянт можа быць? Другая цытата Мікалая Статкевіча. Калі ж расейцы пачнуць зноў наносіць удары па аб'ектах энергетыкі ўкраіны, як гэта ўжо было мінулай зімой, але і з нашай тэрыторыі, мы атрымаем люстэркавы адказ, дальнабойныя удары па нашых аналагічных аб'ектах па ўсёй тэрыторыі Беларусі, разбурэнні будынкаў у населеных пунктах, прамысловасці да інфраструктуры, ахвяры сярод грамадзянскага насельніцтва, буйныя гарады без электрычнасці і цяпла, такая будзе плата толькі за пасіўны суўдзел в агрэсіі. А ёсць яшчэ наступствы ад простага знаходжання чужых войскаў на нашай зямлі падчас вайны. Зміцер, да цябе наступнае пытанне, а наступнае будзе да Мікалая. Вось Статкевіч піша пра люстэркавы адказ украінцаў на ўдары з тэрыторыі Беларусі ці напад з тэрыторыі Беларусі. Так? Па энергетыцы Беларусі, па інфраструктуры. Ці рэжым Лукашэнкі ў вайсковым сэнсе, а можа нават і псіхалагічным, гатовы да такога сцэнару? Я думаю, рэжым Лукашэнкі абсалютна не гатовы. Я думаю, што гэта можа стаць непрыемным шокам як для рэжыму Лукашэнкі, так і для Крамля. Таму што ў такім сцэнары можа раптоўна высветліцца, ну як раптоўна высветліцца, шмат для каго з гэтых людзей, з гэтых прадстаўнікоў, што і беларускае грамадства паводзіць сябе зусім не так, як прадбачыць крамлёўская прапаганда. Мы гэта пабачылі ўжо па тых выпадках з атакай дронаў, меркаваных дронаў на аўтобусы беларускія в расійскай федэрацыі. Вось гэта показала тое, што беларускае грамадства рэагуе не такім чынам, як расійская прапаганда бы хацела. Таму я думаю, што гэта можа запусціць проста эфект даміно, якога ўвогуле вынікі ніхто не ў стане прадказаць. Спадар Мікалай, калі казаць пра дэмакратычныя сілы, палітычную структуру дэмакратычных сіл і да якіх вы належыце, вы прадстаўнік па вяртанні, па аднаўленні правапарадку ў Беларусі. Што рабіць, якія рашэнні прымаць дэмакратычным сілам у выпадку вось такога драматычнага сцэнару? Ну, на мой взгляд, все, что мы можем, мы же все-таки в эмиграции, так сказать, не на родине, у нас очень ограниченные возможности. Но, на мой взгляд, все же надо готовиться к такому развитию событий. Это то, что они, вариант того, что они будут развиваться, не очень большой, но тем не менее мы должны к этому готовиться. И, на мой взгляд, готовиться уже сейчас. У нас должен быть план «Б». И главная моя мысль, это моя, как раз состоит в том, что нам, я имею в виду людей, которые выехали за пределы Беларуси, уже надо думать о том, что в случае агрессии, будь то агрессия с территории Беларуси в отношении Украины, или будь то агрессия с территории Беларуси в отношении европейских государств, потому что существуют и такие сценарии, или из России, мы должны все-таки встать плечом к плечу с вооруженными силами тех стран, где мы находимся, с Европой. И мы не можем как-то уходить дальше, и уже сейчас надо подумать о том, как будут, может быть, какие-то рекрутинговые центры. Все это должно, конечно, быть согласовано с другими странами, готовы они принять добровольцев или нет. Но мне кажется,
что в этом направлении нам надо двигаться. Это наш долг. Так, зразумела, у нас яшчэ застаецца некалькі хвілін, прапаную яшчэ одну тэму абмеркаваць. Я думаю, што звязаная ў пэўным сэнсе гэта такі сабе фейкавы тэракт, які не адбыўся. Спецаперацыя рэжыма Лукашэнкі. Роман Пратасевич напісаў пра тое, што дэмакратычны актывіст Денис Дашкевич з Беларусі, які Польшы знаходзіцца, ну, што ён, маўляў, тут займаўся падрыхтоўкай нейкай спецаперацыі супраць дзяцей Светланы Ціхановскай, так? Гісторыя досыць заблытаная, але гаворка ідзе пра тое, што гэты Денис Дашкевич у прыватным чаце напісаў пагрозу Светлане Ціхановскай і яе дзецям, і з гэтага раздзьмулі цэлы скандал. Давайте паспрабуем гэта неяк патлумачыць. Мікалай, вы вот як былы вайсковец і міліцыянт, як вы ацэньваеце гэтую гісторыю, дзе апозіцыйны актывіст в нейкім чаце напісаў праваабаронцу, што мне зрабіць, каб звярнулі ўвагу на мае праблемы? Можа, мне трэба грохнуць дзяцей Ціхановскай? Гэта інфармацыя выходзіць кудысьці па-за, трапляе ў Беларусь да Пратасевіча, і гэту гісторыю раздзімаюць як нейкі ледзь не тэракт. Вот ваша ацэнка гэтай гісторыі, навошта гэта робіцца? Ну, вообще хочется, вот, когда вот смотришь на эту ситуацию с этим якобы терактом, знаете, хочется сказать словами Швондера: это какой-то позор, это какой-то цирк, и мы уже столько видели подобных ситуаций, где белорусские спецслужбы начинают хмурить брови, изображать там неизвестно что, и пытаться, знаете, это как пытаться, не знаю, садисту, убийце, там, нарядиться там, в костюм Снегурочки, изображать из себя доброго человека. Когда в Беларуси забивают насмерть людей чуть не под камеры, убивают из оружия под камеры, да, и у людей пытают в тюрьмах, и все это сходит с рук, и после этого они пытаются быть такими хорошими, причем берут, как вы сказали, из частной переписки и пытаются изобразить это как, ну не знаю, срыв теракта, возможного теракта в отношении детей. Поэтому, насколько я знаю, спецслужбы Польши уже разбирались с этой историей, и вывод у них примерно такой же, какой был с самого начала у любого человека, такого более-менее мыслящего, о том, что это все какая-то комедия, причем плохая комедия. Вот примерно так все обстоит. А как попала переписка? Ну, наверное, спецслужбы у нас достаточно хорошо оснащены. Это абсолютно точно. То есть они имеют возможность, там, не знаю, взламывать соцсети и каким-то образом попадать. Это первое. И второе, я просто знаю, абсолютно точно знаю о том, что сейчас идет большая такая прямо кампания по вербовке разного рода активистов. У меня достаточно много скриншотов сообщений от спецслужб, где предлагают сотрудничество, где предлагают деньги, где предлагают возможность там как-то к родственникам относиться более снисходительно. Вот эти обещания вернуться без всякой опаски в Беларусь, и все это в огромных масштабах. Поэтому тут может быть по-разному. Тут либо иметь доступ к переписке, либо просто есть люди, которые так или иначе ставят в известность, ну, ровно... Зливают, так сказать, так? Зливают, да, так, господар Николай? Ровно то, хотя тут, понимаете, тут нечего сливать-то по большому счету. Тут берется фраза, написанная, как я понимаю, в сердцах, да, вот, ну, мало ли мы там говорим, там, тебя убить мало или еще там как-то, но мы часто пользуемся
подобными вещами. Да. И сделать из этого... Миколай, я вас разумею, но все-таки я з вами не пагаджуся, не зусім пагаджуся. Глядзіце, тут гісторыя больш складаная. Гэтага хлопца Дениса Дэшкевіча прабавалі вербаваць спецслужбы Лукашэнкі. Ён пра гэта паінфармаваў польскую спецслужбу АБВ, так? Вось, яны разбіраліся в ягонай справе. Ён атрымаў статус уцекача. Потым ягоны статус гэтага статуса яго пазбавілі. Это даволі блытаная гісторыя. А чаму гэта не ўспрыняць як помсту спецслужб Лукашэнкі хлопцу, які не пайшоў на супрацу? То есть яны яго як бы падставілі в гэтай сітуацыі. Может быть такі сцэнар, такая гульня ці не? Ну, наверное, может, но это еще хуже говорит о наших спецслужбах. Знаете, это такая подстава, ну хорошо, они сделали эту ситуацию, вынесли на публику совершенно такую... Ну, вообще надо понимать, что спецслужбы в области терроризма, они сотрудничают. И я имею в виду западные спецслужбы, и с российскими, и с нашими спецслужбами, это понятно. Но и даже если вдруг, если бы зародилось у них ну, какое-то естественное опасение, что может быть теракт, выносить это на публику, вообще это непрофессионально. Так, Змітер, Миколай, дозвольте, я Змітра запитаю. От, Змітер, мені цікаво твоє меркаванне. То як вынеслі гэта на публіку? Выклікалі часова паверенага Польши, прадстаўніка Польши в Менску, ему представили эту информацию и з'явіліся афіцыйныя паведамленні, што, маўляў, в Польше рыхтуецца тэракт супраць дзяцей палітычнай актывісткі. Цяпер мы ведаем, што гэта Светлана Тихановская. Яны выкарысталі афіцыйныя каналы для гэтага. Як гэта ацэніць? Чаму это так адбываецца? Зразумела то, што гэта спроба ўздзеяння на Варшаву непасрэдная, таму што рэжым ужо даўно спрабуе пагоршыць стаўленне краінаў захаду да беларускіх дэмакратычных сілаў і да беларусаў увогуле як такіх. І таму ну вот гэта наўпроставыя такія дзеянні. Два таксама прапагандысцкі элемент, таму што цяпер увесь замежны легіён лукашэнкавай прапаганды, а мы ведаем, што ён ёсць, будзе расказваць аб тым, што глядзіце, каго вы вот пускаеце в Польшчу, што гэта такое, з кім вы супрацоўнічаеце, вам трэба супрацоўнічаць з рэжымам Лукашэнкі, паколькі вось гэта тэрарысты, мы вам казалі, што гэта бандыты, гэта тэрарысты, ні да чаго добрага яны не давядуць, ну і вось паглядзіце, яны зараз уяўляюць пагрозу непасрэдна вашай дзяржаве. На тэрыторыі вашых краінаў яны робяць вось такія рэчы. То бок тут уздзеянне і на непасрэдна краіны захаду, і на Польшчу у прыватнасці, а з другога боку таксама на праца на раскол унутры дэмакратычных сілаў. В чарговы раз пасеяць сумневы в адным, в другім, там жа ўсплываюць таксама і праваабаронцы ў гэтай дыскусіі. Адпаведна, гэта мусіць зараз таксама забаламуціць ваду, умоўна кажучы, в грамадскай дыскусіі менавіта ўжо сярод беларусаў замежжа. Так, Миколай, як вы ацэньваеце, дазвольце апошняе пытанне, як бы вы ацэнілі вось той факт, што теперь спецслужбы Лукашэнкі у базі сваіх тэлеграм-каналах там изгаляюцца па-ўсялякаму, там кожны апозіцыянер, кожны беглы павінен цяпер разумець, што паўсюль як бы КДБ ёсць і все чаты чытаюцца, так? Вось гэта як можна ацэніць? Як ввогуле з гэтым змагацца, з такой з'явай? Ну, вообще это кампания запугивания, это совершенно точно, и оно, ну, для них она вполне себе как бы объяснима, и, наверное, даже, может быть, и приносит свои плоды. Вот это, как говорил предыдущий выступающий, вот это посеять сплошное недоверие, это одна из целей спецслужб, в том числе и вот ГУБАЗика. Но тут я бы еще обратил внимание, что, насколько я понимаю, еще Протасевич там как-то приложил руку к тому, чтобы это стало общим достоянием, чтобы это стало каким-то поводом для обсуждения. Это тот самый Протасевич, самолет которого посадили под предлогом теракта. И тут это, ну, я не знаю, нарочно не придумаешь такие истории, которые вот просто выдумываются и потом продвигаются. И расчет на то, что человек почитает первую часть о том, что предотвратили теракт, там дети оппозиционеров и там какой-то активист. И, наверное, у него уже, у части людей не будет времени почитать продолжение этой истории. И все это останется. Это вот такой расчет на
ну, такой примитивный, но, знаете, он иногда работает. Иногда работает. Мне так кажется. Так, зразумела, Миколай, да, сапраўды, я сёння паўдні правёў, каб разабрацца просто в храналогіі гэтых всіх падзеяў і неяк пытанне сфармуляваць. А што ўжо казаць пра звычайнага гледача? Спадар Мікалай, дзякуй вялікі за то, што вы знайшлі час з намі звязацца. Я нагадаю, з намі на сувязі быў Мікалай Козлов, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету па аднаўленні правапарадку і былы падпалкоўнік міліцыі. А в студии со мной был Дмитрий Мицкевич, мой коллега. У нас еще остается час на сюжет. Давайте поглядим, про что он. Таемные послания, сустрэчу ў Нью-Йорку і чаканне чарговага візіту спецпрадстаўніка Трампа па Беларусі. Менск настойліва сігналізуе Вашынгтону пра гатоўнасць да гандлю. Аднак, што канкрэтна Лукашенко можа прапанаваць Беламу дому і ці рэальна зняць санкцыі? Глядзіце ў сюжэце. Я доверяю этому человеку, передаю ему самое доброе пожелание. З Мінску да Нью-Йорку. Кансультацыі перад вялікай размовай. Праз некалькі дзён пастаянны прадстаўнік Беларусі ў ОАН Валянцін Рыбакоў сустрэнецца са спецпрадстаўніком прэзідэнта США па Беларусі Джоном Коулом. Я все документы дословно до запятой, которые ты передаешь, читаю. У меня сложились определенные впечатления и мнения в отношении Соединенных Штатов Америки, их пожеланий. Я умею читать между строк. Я хотел бы, чтобы ты мне доложил свои впечатления от контактов с этими людьми и, возможно, предложения, как мы будем действовать дальше. З гэтымі людзьмі, з Коулам, ды і іншымі прадстаўнікамі адміністрацыі ЗША, Рыбакоў бачыцца раз на тыдзень або на 10 дзён, завярае прадстаўнік ААН рэжымных прапагандыстаў. На апошняй сустрэчу Лукашенко атрымаў нейкую важную прапанову. З ёй азнаёміўся і цяпер адказ паляціць праз акіян разам з Рыжанковым. Я думаю, достаточно четко ты присутствовал на всех переговорах, объяснил им о том, что мы можем, что не можем и на что не пойдем. Я объяснил о наших отношениях, прежде всего, с нашей Россией, с Китайской Народной Республикой, да и с Ираном. Они прекрасно понимают, и в том числе господин Коул, что мы можем, а что нет. Што ж дакладна не можа Лукашенка? Прымусіць Пуціна спыніць вайну супраць Украіны. Ягоная роля пасрэднага ўдзельніка цалкам яго задавальняе. 80% беларускіх прадпрыемстваў працуюць на расійскі ВПК, дадзеныя украінскай выведкі. Паўплываць на Кітай для Беларусі нерэальна ні па адным з пытанняў, якія цікавяць ЗША, ані па падтрымцы Расіі паралельным імпартам, ані па Тайвані, ані па эканамічных пытаннях. З Іранам Беларусь хоць і мае пэўныя сувязі ў выглядзе экспарту прадукцыі і гандлі зброяй, але гэта хутчэй бенефіты ад дачыненняў з Расіяй. Але гэткай дапамогі ад Менска ў Белым доме наўрад ці чакаюць. Для ЗША выгодна ўсталяваць у Беларусі ўласны абшар уплыву, бо гэта транзітная тэрыторыя для кітайскіх грузаў і бліжэйшая да еўрапейскіх краінаў. Але ж тое, што цікавіць лукашэнкаўскі ўрад, гэта практычныя крокі. Гэта альбо зняццё санкцыю, альбо налажванне экспорту, налажванне гандлю. Хутка варта чакаць прыезду Коула ў Беларусь, нацякае Рыбакоў. Зняццё санкцыяў і вызваленне новай групы палізняволеных сапраўды можа хутка адбыцца, сцвярджаюць крыніцы Белсату. Але для Лукашэнкі куды больш выгодней, каб эканамічнае абмежаванне зняла Еўропа. Праз змяніўшыся стыль амерыканскай дыпламатыі амерыканцы сталі даносіць сваім еўрапейскім партнёрам і краінам сяброўкам НАТО, краінам сяброўкам еўрапейскага звязу не праз Брюссель, а наўпрост праз іх МЗС і праз амерыканскія амбасады ў гэтых краінах, у чым зацікаўлены вельмі прагматычным сэнсе Злучаныя Штаты. Паўплываць на агульна-брусельскую дыпламатыю, на тое, што вось включаецца ў гэтай пакеты санкцыяў, вельмі складаная. Афіцыйная пазіцыя Еўразвязу стабільная. Пакуль не спыніцца міграцыйны крызіс на межах, а ў Беларусі не ўсталюецца дэмакратыя, зняцця санкцыяў не будзе. Да гэтага моманту беларуская калійка не пабачыць чыгункі і порты Еўразвязу. Пазіцыя не змяняецца, але вымушаныя беларускія ўцякачы адчулі на сабе іншае. Адмовы па міжнароднай абароне для беларусаў у Польшчы сталі больш частымі. 50 адмоваў супраць 20 станоўчых рашэнняў у чэрвені. Фармулёўка зніжэння маштабаў рэпрэсій. Вось як афіцыйна гэта каментуюць ва ўпраўленні па справах іншаземцаў Польшчы.
Сцвярджэнне пра зніжэнне маштабу рэпрэсій у Беларусі не тычыцца агульнай сітуацыі ў краіне і ўсіх яе грамадзянаў, а датычыцца выключна асобаў, якія ўдзельнічалі ў пратэстах 2020 года, асабліва тых, хто да гэтага часу не сутыкаўся ў краіне з пераследам ды іншымі праблемамі з боку ўладаў і не быў іншым чынам уцягнуты ў палітычнае жыццё краіны. Пакуль беларусы, вымушаныя ўцякаць ад рэпрэсіяў, шукаюць прытулку ў бяспечных краінах, Лукашенко прымае даверчыя лісты ад амбасадараў шэрагу дзяржаваў: Узбекістан, Лібія, Руанда, Саудаўская Арабія, Бразілія, нават Паўднёвая Карэя ды іншыя. Не увязывайтесь ни в какие блоки. В блоках погибнете. Даволі шчырая парада яўна з позіркам на так званую саюзную дзяржаву. Он у нас доступный человек. Шановне господарство, гэта ўсё на сёння ў прасвеце. Для вас працавалі я, Сергей Пелеса, і ўся каманда нашай праграмы. Бывайце, трымайцеся і спакойнай вам ночі.